Хвалений Ісус Христос. На початок спів номер 148.
Христос родился, Бог объявился, ангелы
славят, цудно спевают, пастушки играют, стол за стол витают, у дитяти Бога знаю. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Дзіця нарадзілася нам, сын дадзены нам, і ўлада спачала на плячах яго, і дадуць яму імя Бог моцны. Мілаваныя ў Хрысце, браты і сёстры, з вялікай радасцю прыходзім у дзень Божага нараджэння, каб радавацца з усім касцёлам нараджэнню нашага збаўцы Езуса Хрыста, праслаўляць дабрыню і міласэрнасць Бога, які пахіляецца над намі, які становіцца Богам з намі. Прыходзіць, каб быць разам з намі, каб браць на сябе ўсе нашыя клопаты, праблемы, крыжы, і праз сваё цярпенне, смерць і з мёртвых паўстанне прывесці нас да хвалы неба. Бог стаўся чалавекам, каб мы маглі стаць Божымі дзецьмі. Чарговы раз, чарговы год хочам спазнаваць гэтую вялікую таямніцу і чарговы раз захацець быць Божым дзіцём, Божым сынам, Божай дачкою. Гэта значыць увайсці ў прастору Божай любові, прыняць Божы дар, Божае Слова і святую камунію. Няхай гэтая святая літургія дапаможа нам узрастаць у Божай ласцы і Божай любові. На пачатку шчыра Бога перапросім за ўсе нашыя грахі. Спавядаюся Богу всемогутному, и вам, братья и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу, найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, и, отпустивши нам грахи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Божа, благодару небесный, Божа, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе,
Є, які сядеш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Молимся. У этой Евхаристии молюся за Катерину и Дмитрия о Божьем благословении, об взаимной любови, згоде и верности, так само об опеце Мати Божией для всей семьи. Молимся так само за Монику, яка сьогодні прийме сакрамент Святого Хресту, так само за батьків і хрестних, як були для її добрим прикладом віри. Boże, Ty dziwosnym czynom stworzył człowieka i jeszcze boś dziwosno odnowił jego godność. Daj nam udzielu boskości Twojego Syna, jaki przyjął naszą człowieczą naturę, jaki z Tobою żyje i woladarzyć u jedności Ducha Świętego, Bóg prazusie wieki wieczny ja. Читання книги пророка Ісаї. Які пригожі на горах ноги посланца, які обвящає мир, які несе радость і обвящає збавлення, які каже Сіону, володарить Бог твой. Голос вартовников твоїх, яни узнялі голос, усе разом ускликають, бо власними очима бачить, що Пан вертається на Сіон. Triumfujcie, usklикайте разом развалины Иерусалима. Посутешил Пан народ свой, откупил Иерусалим. Пан открыл святое плечо свое перед очима усіх народов и убачить усе межи земли збавление Бога нашего. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Убачили все збавлення Бога нашого. Убачили все збавлення Бога нашого. Співайте Пану новую песню, бо Ён учинив цуди. Йому допомогла Його правиця і Його святое плечо. Убачили все збавлення Бога нашого. Показав Пан своє збавлення, перед очима народа об'явив свою справедливость. Успомнив про свою верность и милосердность для дому Израиля. Убачили все збавлення Бога нашого. Убачили все межи земли, збавлення Бога нашого. Ускликай Пану вся земля, радуйся
Радуйтеся, спевайте и играйте. Умачили все славление Бога нашего. Грайте Пану на гуслях и на арфе. Под гучание трубов и рога радостно вскликайте перед Паном и Владаром. Умачили все славление Бога нашего. Чытанне паслання да габрэяў. Шмат разоў і па-рознаму прамаўляў калісьці Бог да айцоў нашых праз прарокаў. У гэтыя апошнія дні прамовіў да нас праз Сына, якога ўстанавіў спадкаемцам усяго, праз якога і стварыў сусвет. Ён, будучы адлюстраваннем ягонай славы і вобразам ягонай сутнасці, і падтрымліваючы ўсё словам моцы сваёй, здзейсніў ачышчэнне ад грахоў, сеў праваруш велічы на вышынях і стаў настолькі вышэйшым за анёлаў, наколькі больш слаўны, чым яны, атрымаў у спадчыну імя. Бо калі і каму з анёлаў ён сказаў: «Ты, сын мой, я сёння нарадзіў цябе», і яшчэ: «Я буду яму айцом, а ён будзе мне сынам». Калі ж зноў увядзе першароднага ў свет, скажа: «Няхай паклоняцца яму усе анёлы Божыя». Гэта Слова Божие. Дякуем Пану Богу. Засял над нами святый день, идите, народы, поклонитесь Пану, бо великое светло сышло сёння на землю. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Na początku było Słowa. I Słowa było u Boga na początku. I Bogam było Słowa. I ono było u Boga i все stało się przez Jego. I bez Jego niczego nie stało się z tego, co stało się после. U nim było życie. I życie było światłem ludzi. A światło świecić u ciemry i ciemra nie ogarnęła Jego. Zjawił się człowiek posłany od Boga, imię Jehone było Jan. I on przyszedł dla świadczenia, aby zaświadczyć про światło,
каб усе паверылі праз яго. Не быў ён святлом, але быў пасланы даць сведчанне пра святло. Было святло праўдзівае, якое асвятляе кожнага чалавека, які прыходзіць на свет. У свеце было слова, і свет праз яго стаўся. І свет не пазнаў яго. Да свайго прыйшло, і свае яго не прынялі. А тым, хто прыняў яго, дало уладу стаць Божымі дзецьмі, тым, хто верыць у імя ягонае, хто не ад крыві, не ад жадання цела, не ад жадання мужа, але ад Бога нарадзіўся. Слова сталася целам і пасялілася між намі. І убачылі мы славу ягоную, славу, якую мае ад Айца адзінародны, поўны ласкі і праўды. Ян сведчыць пра яго і ўсклікае, кажучы: гэта быў той, пра якога я сказаў, за мною ідзе той, які апярэдзіў мяне, таму што быў раней за мяне. Бо з паўнаты ягонай мы ўсе прынялі ласку замест ласкі. Бо закон быў дадзены праз Маісея, а ласка і праўда сталася праз Езуса Хрыста. Бога ніхто ніколі не бачыў. Адзінародны Бог, які ва ўлоне Айца, Ён адкрыў. Гэта слова Пана. Послухайте, будь ласка, фрагменты послання арцыбіскупа Юзефа Станеўскага, митрополита Мінска-Магілёўскага на урочыстасць нараджэння Пана 2024 года. Ваши эксцелленции, глубоко поважанные святары, консекрованные особы, умилования браты и сестры, люди доброй воли. При вигилийном столе мы делились оплаткой, выказывали свою добрыню, повагу и любовь до наших родных и близких. Складаючи калядныя пожаданні, мы глядзелі адно аднаму ў вочы, жадаючы блізкаму чалавеку здароўя і радасці, душэўнага спакою і надзеі. Мы ўспаміналі сваё дзяцінства, ўспаміналі тых, хто ўжо адышоў да Пана, можа нашага бацьку ці нашую маці. Гэта яны вучылі нас веры, хрысціянскім каштоўнасцям і традыцыям. Вучылі, што мы, як аплаткай, павінны дзяліцца сваім сэрцам. Сапраўды, так і павінна быць, бо Пан Бог даў нам сэрца, каб падзяліцца ім, як аплаткай у вігілію Божага нараджэння. Ён хоча, каб ты быў сапраўдным бацькам, была сапраўднай маці, сынам, дачкою, бо жадае, каб вы стварылі святую сям'ю, падтрымлівалі адзін аднаго, каб кожны з нас быў чалавекам, на якога заўсёды можна разлічваць, якому заўсёды можна давяраць. Бо хрысціянін з'яўляецца сведкам гэтай маленькай любові, якая нарадзілася ў яслях. Таму мы павінны дзяліцца гэтай любоўю, каб іншыя былі, калі сустрэлюцца з намі, сказалі, што яны сустрэлі добрага і міласэрнага чалавека, сведку Христовай любові згодна з выказваннем. Пакуль нашыя сэрцы сагрэты полымем Христусовай любові, тым, хто побач з намі, мароз не пагражае. У цішыні Бэтлеемскай ночы Бог прыходзіць у свет самым звычайным чынам. Прыходзіць як дзіцятка, народжанае з маці. Бог стаўся чалавекам, каб мы усведамілі і ўбачылі, наколькі кожны чалавек каштоўны і важны ў вачах Пана Бога. Гэтая святая ноч няспынна нагадвае нам, што самае важнае — гэта чалавек ва ўсёй праўдзе і велічы сваёй чалавечай годнасці. Ён важны для Пана Бога ад самага зачацця, калі яшчэ знаходзіцца пад сэрцам маці, ажно да яго апошняга ўздыху. Для Бога кожны чалавек і той, жыццё якога пазначана крыжам цярпення, і той, які невылечна хворы, і той, які пакутуе ад няпэўнасці, страху, адчаю ці адкінуты іншымі людзьмі. Гэта чалавек, важны чалавек. Задумаемся над таямніцам Бэтлеемскай стаенкі,
gdzie spaczył Bóg człowiek, kab nauczyć nas poznawać гэтую godność nas i innych. Bóg pramawляє do nas z любов'ю. Познаймо любов у гэтай таямницы уцеловленого Бога и Его прийстя на землю. Познаймо праз штодзённое читание Святого Евангелия, праз удзел у Евхаристии, каб лепш зразумець тое, што Бог прамаўляе да кожнага з нас. Святы Ян Павел II падкрэсліваў: незвычайнае пасланне надзеі, якое вынікае з добрай навіны аб тым, што Бог, багаты міласэрнасцю ў Хрысце, кожны дзень аб'яўляе сваю любоў. Увасхрослы Христус кажа кожнаму з нас: перастань баяцца, я першы і апошні, я жывы. Я быў мёртвы і вось жыву на векі вечныя. Гэтае пасланне Божай міласэрнасці, якое я нясу сёння ўсім. Перастаньце баяцца, давярайце Богу, які багаты міласэрнасцю. З вами Христус, верны даўца надзеі. 24 снежня ў Ватыкане распачаўся юбілейны год хрысціянства. Юбілейны 2025 год, абвешчаны папам Францішкам, з'яўляецца своеасаблівым часам ласкі для Касцёла і свету. Гэты юбілей, карані якога сягаюць біблійнай традыцыі, з'яўляецца заклікам да духоўнага, грамадскага і маральнага аднаўлення. Мэта кожнага юбілею хрысціянства – ажывіць і паглыбіць нашу веру, дапамагчы людзям знайсці Хрыста, асэнсаваць сваё жыццё і распазнаць місію, якую даручае Бог кожнаму з нас. Так, 2024 год, абвешчаны апостольскай сталіцай годам малітвы, быў належнай падрыхтоўкай да гэтага юбілейнага году. З радасцю зазначу, што вернікі нашага касцёла актыўна рыхтаваліся, пілігрымуючы да нацыянальнага санктуарія Маці Божай Буслаўскай, каб удзельнічаць у набажэнствах да Найсвяцейшага сэрца Езуса і беззаганнага сэрца Марыі. Дзякуючы падрыхтоўцы да гэтага юбілею, калі ў парафіях праводзіліся набажэнствы перапрашальныя у першы чацвер, першую пятніцу і першую суботу месяца, мы глыбей усвядамілі галоўную сутнасць хрысціянства, якая заключаецца ў Божай любові і міласэрнасці, што сыходзіць з Найсвяцейшага сэрца. Дэвіз юбілейнага 2025 года «Пілігрымы надзей» заклікае з упэўненасцю глядзець у будучыню і нагадвае нам, што ўсе мы вандроўнікі, якія крочаць да канчатковай сустрэчы з Богам. Думаю, што ўсіх тых, хто, нягледзячы на дождж і холад, на розныя выпрабаванні і цярпенні, ахвяраваўся удзельнічаць у малітве перапрашэння ў будславе, можна назваць мужчынамі і жанчынамі пілігрымамі надзеі, якія выпрошваюць Божую міласэрнасць для нас і для ўсяго свету. Захвочваю ўсіх вас, наследуючы нашага Пана Езуса Хрыста, старацца быць пілігрымамі веры, надзеі і любові для нашых бліжніх, для тых, з кім працуем, з кім жыццё зводзіць нас кожны дзень. Таксама захвочваю сем'і, якія яшчэ не прысвяцілі сябе Найсвяцейшаму сэрцу Езуса, здзейсніць гэта, карыстаючыся добрай нагодай, калі святар будзе наведваць вас з калядным візітам. Трэба зрабіць усё магчымае, каб у святы год як мага больш нашых сем'яў прынялі Пана Езуса сваім валадаром. Захвочваю, каб падчас юбілейнага 2025 года мы засяродзіліся на глыбокім перажыванні таямніцы Хрыста, асабліва прысутнай у сакраментальных знаках. Няхай кожная эўхарыстычная сустрэча з Панам, які прыходзіць да нас, напоўніцца яго прысутнасцю і ажывіць нашу веру. Адчынім Езусу свае сэрцы, каб ён перамяніў іх, каб ачысціў ад усяго таго, што не дазваляе нам прыняць Бога, і учыніў нас удзельнікамі яго абяцання. Няхай кожная Эўхарыстыя будзе нагодаю для таго, каб мы набіраліся духа і моцы, а кожная святая камунія будзе нашым перапрашэнням і уміласціўленнем за грахі свету. Згодна з рэкамендацыямі папы Францішка, прадстаўленымі ў буле «Spes not confundit» «Надзея не расчаруе», у Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі прызначаны юбілейнымі святынямі гэтага году і у якіх можна атрымаць поўны адпуст ва ўзгаданы перыяд наступныя касцёлы. Нацыянальны санктуарый Маці Божай у Будславе, архікатэдра Найсвяцейшага імя Марыі ў Мінску, конкатэдра ў небаўзяці Найсвяцейшай Панны Марыі у Магілёве. Спадзяемся, што юбілейны год хрысціянства умацуе нас у веры, любові і міласэрнасці, дапаможа нам распазнаць воскрослага Хрыста ў нашым жыцці і, дзякуючы неабходным ласкам Божым, пераменіць нас у сапраўдных пілігрымаў хрысціянскай надзеі. Просім Найсвяцейшую Багародзіцу, Маці надзеі,
каб яна вучыла нас, нягледзячы на розныя выпрабаванні і цяжкасці, быць вернымі Хрысту. Каб яна вяла нас па бяспечных шляхах да свайго Сына і збаўцы нашага Езуса Хрыста. Няхай, дзякуючы заступніцтву Маці Божай, каралевы Беларусі і апякункі Мінска, наша краіна стане своеасаблівай стаенкай, у якую заўсёды нараджаецца Езус Христус, адзіны збаўца і валдар свету, князь супакою і любові. Жадаю, каб Божая дзіцятка благаслаўляла вас і каб вашае жыццё было шчасцем для іншых. Каб святая сям'я апекалавалася вамі, каб Пан Езус адарыў усіх вас здароўем, спакоем, радасцю, каб вашыя сэрцы заўсёды палалі Христовай любоўю. Радуйцеся, бо нарадзіўся збаўца свету. На святкаванне Божага нараджэння на калядны перыяд, а таксама на духоўнае перажыванне юбілейнага 2025 года і духоўнае аднаўленне ад шчырага сэрца благаслаўляю. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Падпісаўся арцыбіскуп Юзеф Станіўскі, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі. Дорогие батьки, скажите, калі ласка, якое імя вы выбрали для своего дзіцяці? Моника. Чего вы просите у костела для Моники? Пришла с Богом, а похрестите її. Просячи хросту для вашего дзіцяці, ці усведомляете вы, что принимаете на себе обовязок выховывать яе у веры, каб захоўваючы Божьи заповеди, ваше дитя любило Бога и ближнего, як нас навучил Иисус Христос. А вы, дорогие хростные, ці готовые помогать батькам гэтага дзіцяці выконваць их обовязок? Дорогая Моника, супольность христианская принимает тебя с великой радостью. От ее имя я позначаю тебе знаком крыжа, а пасля мяне гэтым жа знаком Христа збаўцы тебе позначаць твои бацькі и хростные. Дорогие браты и сестры, просим нашего Пана Иисуса Христа быть милосердным для гэтага дзіцяці, якое прымае ласку хросту, для яго бацькоў хростных і для ўсіх нас ахрышчаных. Молимся, каб у таямніцы твоей смерти и воскресения ты праз хрост адрадзіў гэтае дзіця и долучил его до святого костела. Тебе просим, молимся, как праз хрост конфирмацию ты зрабіў его верным вучням и сведкам твоего Евангелия. Тебе просим, молимся, как праз святость жыцця ты прывёў гэтае дзіця до радости небесного валадарства. Тебе просим, молимся, как бацькі и хростные были для гэтага дзіцяці добрым прыкладам веры. Тебе просим, молимся, как заўсёды захоўваў яго сям'ю у твоей любові і згодзе. Тебе просим, молимся, как во всех нас, тут присутных, добрый Бог обновил ласку сакраменту хросту. Тебе просим, Святая Мария, Мати Божия, Святый Яне Хрестителю, Святый Юзефе, Святые Петра и Пауле, Святая Моника, усе святые Божия, Усемогутный вечный Боже, Ты спасла у свет Своего Сына, как Он отхилил от нас моц сатаны духа неправедности, а человека, вызволенного с темры, перенес у цудовное валадарство Твоего святла. Покорно молим Тебе, как Ты, вызволивши гэтае дитя от першародного граху, учинил его святыней Твоей величи и месяцем пребывания Твоего Святого Духа. Праз Христа, Пана нашего. Нехай обороняя Тебе моц Христа збаўцы, які живе и валадарить на веки вечные. Молимся, дорогие браты и сестры, как Пан Бог Усемогутный одарил гэтае дитя новым жыццём з воды и Духа Святого. Благословенный Ты, Боже, Отче Всемогутный, бо Ты створил воду, якая очищає и подтримливает життё. Благословенный Ты, Боже, церкви и на веки. Благословенный Ты, Боже, народный Сыне Иисус Христе, бо с Твоего боку пролилася вода и кровь, каб со смерти и воскресения народился Твой костел. Благословенный Ты, Боже, благословенный Ты, Боже, Духу Святый, бо Ты намастил Христа, охрещенного в воде Иордану, как усе мы были охрещены у Тебе.
Благословенный Ты, Боже, май ласку благословить цяпер гэтую ваду, каб ахрышчаная ёю слуга Твоя Моніка, якую Ты у веры Касцёла паклікаў да крыніцы адраджэння, мела жыццё вечнае праз Хрыста, Пана нашага. Дарагія бацькі і хросныя, праз сакрамент хросту, прынесенае вамі дзіця атрымае як дар Божай любові новае жыццё з вады і з Духа Святога. Старайцеся выхоўваць яе ў веры так, каб гэтае боскае жыццё было захаванае ад заразы граху і магло няспынна ўзрастаць у вашым дзіцяці. Калі ж вы, кіруючыся вашай верай, гатовыя прыняць на сябе гэты абавязак, то, узгадваючы свой уласны хрост, адрачыцеся ад граху і вызнайце веру ў Езуса Хрыста. Бо гэта вера Касцёла, якой прынімае хрост вашае дзіця. Пытаюся кожнага з вас. Ці вы ракаецеся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Ці вы ракаецеся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над вамі? Ці вы ракаецеся сатаны, галоўнай прычыны граху? Ці верыце ў Бугайца ўсемагутнага стварыцеля неба і зямлі? Ці верыце ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос з памерлых і сядзіць праваруч Айца? Ці верыце ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае? Гэта наша вера. Гэта вера Касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Хрысце, Пану нашым. Ці хочаце, каб Моніка прыняла сакрамент хросту у веры Касцёла, которую мы все разом толькі што вызналі? Моника, я тебе крещу в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Хвала Отцю і Сину і Духу Святому, як була з віку, тепер і завжди, і на віки вічні. Амин. Усемагутны Бог, Отец Пана нашага Езуса Хрыста, які вызваліў цябе ад граху і адрадзіў з вады і з Духа Святога, сам намашчае цябе хрызмам збаўлення, каб ты, далучаная да яго народа, прабывала ў Хрысце, святару, прароку і валадару на жыццё вечнае. Моніка, ты сталася новым стварэннем і апранулася ў Хрыста. Няхай гэтае белае адзенне будзе для цябе знакам годнасці дзіцяці Божага. З дапамогаю слова і прыкладу блізкіх несь яе незабруджаным у жыццё вечнае. Прыміце святло Хрыста. Вам, дарагія бацькі і хросныя, давяраецца падтрымліваць гэтае святло, каб вашае дзіця, асветленае Хрыстом, заўсёды паводзіла сябе як дзіцё святла і, трываючы ў веры, магло выйсці насустрач прыходзячаму Пану, разам з усімі святымі ў небе. Вы ўсе, ахрышчаныя ў Хрысце, у Хрыста апрануліся. Аллелуя, аллелуя.
Солов'їнів пригожених аксамітами Паша братську дитя сповідає. Над яслями ви над колыскою небо грешная дева, чистая вечная, юная и пригожая Богородица, Матерь Божия. И пошли люди приям, благословенный час, поклониться Мессии, как приготовил он нас. Царь собравный не той, что в золоте, а пастушим для мужа, соловьинем пригоженый аксамитами Паша братству дитя споведает. Над яслями вы над колыскою непогрешная дева, чистая, нежная, юная и пригожая Богородица, Матерь Божия. Поклонитесь Сыну, как досягнуть я нес. Царь собрал триадины, Господь Иисус Христос. Царь собрал ныне той, что в золоте, а пастушим для мужа, ловенел пригоженый аксамитами Паша братству дитя споведает. Над яслями вы над колыскою непогрешная дева, чистая, вечная, юная и пригожая Богородица, Матерь Божия. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Усемогутny Boże, u сегодняшнюю урочистость прими ласкаво ахвяру, якая нас досконала и одна есть Тобою, изъявляется выразом нашего служения деля Твоей славы. Раз Христа, Пана нашего. Pan z wami. І з Духом Твоїм Угору серце. узносим їх до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годна гэта і справядліва. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Как мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, бо праз таямніцу ўцелаўлёнага слова заззяла для вачэй нашай душы новае святло Тваёй хвалы. Как мы, пазнаючы Бога ў бачнай постаці, былі ім узнесеныя да любові нябачных рэчаў. Таму неба і зямля з захапленнем спяваюць Табе новую песню. І мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе, разом з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Осанна на вышинях, благословленный Бой, кто приходит у имя Пана, Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне.
bo pras Syna Twojego, Pana naszego Jezusa Chrysta, dziejsnою mocою Ducha Świętego, Ty все оживляешь i освячаешь, i неспинно zbieraешь народ свой, как от усходу солнца и до заходу складał imieni Twojemu czystую achwiaru. Тому w jedności z усім Kościołem, u Najświętejszy dzień, kiedy błogosławiona Maryja u nieporusznym dziewoctwie narodziła się tu Zbawcu, przez Jego pokorna molim Ciebie, Panie. Oświęci mocою Ducha Twojego we te dary, jakie my przynieśli Tobie na achwiaru. Jak stali się one ciałem i krwią Syna Twojego, naszego Pana Jezusa Chrysta, jaki nam nakazał zdійsняć гэтую tajemnicę. Bo On u tую noc, kiedy był wydadzony, wziął chleb i podzięku Tobie składający, błogosławił, ламał i rozdawał swoim uczniom, кажучи: Bierzcie i jeszcie z гэтага ўсе, bo гэта ёсць ciało moje, jakie za was będzie wydane. Podobnym czynem po wieczery wziął kielich i podzięku Tobie składający, błogosławił i podał swoim uczniom, кажучи: Bierzcie i pijcie z jego ўсе, bo гэта ёсць kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowiedu, jaka za was i za mnogich będzie prolita dla odpuszczenia grzechów. Гэта czynicie na moją pamięć. Это великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Panie, wspominający zbawczą muku Twojego Syna, a tak samo Jego cudowne u Waskrasienie i u niebowszestie, i czekajuczy Jego drugiego przyjścia, z podzięką składają Tobie гэтую żywую i świętую achwiaru. Uzględź prosim na dar Twojego Kościoła i przyjmij Jego jak achwiaru, jaką Ty pożadał być umiłościwlony. Dozwól, jak my, uzmocnione ciałem i krwią Twojego Syna, napełnione Duchem Jego Świętym, stali одним ciałem i одним Duchem u Chrystie. Niechaj On sam uczynić nas wiecznym darem dla Ciebie, jak my zmogli otrzymać spadczynu z wybrannikami Twoimi. Najpierw z Najświętejszej Pannej Bogorodzicą Maryją, ze świętym Józefem, jej obrannikiem, ze świętymi apostolami Twoimi i sławnymi muczenikami i всеми świętymi, przez zastupnictwo jakich my spodziewamy się na Twoją niestomną dopomogę. Prosim Ciebie, Panie, niechaj гэта jak wiara naszego pojednania przyniesie всему światu supokój i zbawienie. Будź łaskawy umocować u wiery i lubowie i Kościół Twój, jaki pielgrzymuje na ziemi. Ze sługą Twoim papam naszym Franciszkiem, biskupem naszym Józefem, z usimi biskupami, usim duchowieństwem i usim narodem Tobою odkupionym. Будź miłościwy do prośby tej семьи, jaka po Twojej woli stoi przed Tobою. O dobry Ojcze, łaskawa zjednoj z sobою усіх rozsiejanych po świecie dzieci Twoich, naszych pomierłych bratów i sióstr i усіх, kto u łasce Twojej odeszł z tego światu, miłościwa przyjmij u wolodarstwa Twoje, gdzie my spodziewamy się być, kab razem z nimi zawsiody radować się Twojej chwale, przez Chrysta Pana naszego, przez jakiego adorujesz świat усялякими добротами. Раз Христа z Chrystom i u Chrystie, Tobie Boże Ojcze Всемогутny,
у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, празусе веки вечные. Сын Божий стался человеком, как мы могли стать детьми Божьими. Тому полные удячности осмеливаемся казать. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого. Дай ласкаво супокой у дни наши. Да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были заусёды вольные от греху, и захованные от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего. И будь ласкавый, згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и володариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заусёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранок Божий, вось той, кто бярэ на сябе грахи свету. Благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не рады, как Ты вошел до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Убачили усе межи земли збавление Бога нашего. Тело Христа
Niebie zasiają.
Молимся. Просим Тебе, милосердный Боже, как народжены сёння Збавца свету, які учинил нас Твоими детьми, дал нам так само удел у житті вечны, які живе и владарить на веки вечные. Присядьте, как нас скажет. Шановні дорогі парафіяни, милі гості, вельми сердечне пожадання хотілося б скласти вам на гэтыя святы. Так як ми чули в посланні нашого митрополита, розпочався новий год, юбілейний год християнства 2025. Для нас гэта знак надії, знак і задання. На гэтыя святы желаю кожному з нас, каб мы по-християнску знаходили, вярталіся, адраджали нашу надею. Надею гэта значыць веру у добро, не гледзячы на цяжкасці, перашкоды, на розныя крыжы, которые нас спатыкаюць, как мы заўсёды верылі у Божую прысутнасць. Чарговы год, 2025 год. Бог прыходзіць да нас і кажа адно: «Я з табою, я цябе люблю, я для цябе аддаю сваё жыццё». Гэта той канкрэтны довад Божай прысутнасці. Не трэба шукаць іншых цудаў. Паверыць у тое, што Бог быў, ёсць і будзе. Ён заўсёды Бог для нас і Богам з намі. Жадаю такой цеплыні, радасці, але таксама хрысціянскай цярплівасці. Папа Францішак вучыць нас, што надзея нас спаўняецца, але трэба навучыцца чакаць. Можа, гэтага нам не хапае. Хочам усё хутка, зараз, каб мы умелі чакаць, цярпліва, з надзеяй чакаць спаўнення Божага Слова і добрых плёнаў нашай малітвы. Жадаю такой цеплыні, радасці, сапраўднай надзеі і веры у кожным нашым сэрцу, у нашых сем'ях і ў нашым грамадстве. Занясіце, калі ласка, гэтыя прывітанні, віншаванні усім тым, каго сёння нема з намі, хто астаўся дома, не змог, а можа, не хацеў, не меў патрэбы, каб прыйсці на гэтую святую літургію. Няхай нашая прысутнасць, поўная Бога радасці, напоўніць іх святлом, каб яны таксама пачулі гэтае свята ў сваім жыцці. Христус нарадзіўся, славім Яго! Дарагія бацькі, хросныя, віншую вас з гэтай прыгожай падзеяй. Сёння вы пахрысцілі вашае дзіця. І так як мы маліліся разам з вамі, жадаю вам, каб вы прыкладам жыцця свайго, сваім добрым словам, малітваю, вялі сваё жыцця да Пана Бога, сваё ж дзіця да Пана Бога. Няхай узрастае яна ў гадах, у ласцы Божай і радуе вас таксама і ўсю нашу парафію. Усяго вам найлепшага. Паслязаўтра наша парафіяльная урачыстасць 27-га, урачыстасць святога Яна Евангеліста. Вельмі сардэчна запрашаю на святую імшу. Таксама будзе о 19-й гадзіне імша адпустовая, а у найбліжэйшую нядзелю парадак набажэнстваў нядзельны. Гэта нядзеля святой сям'і. Запрашаю, каб мы усімі сем'ямі разам удзельнічалі ў гэтай святой літургіі. Таксама будзе магчымасць для сужонцаў аднавіць сужанскія абяцанні і таксама прасіць аб Божае благаславленне. Няхай добры Бог усім нам благаславіць. Добрага дня, добрага святкавання і шчаслівай дарогі, калі хто будзе ў дарозе ехаць да сваіх блізкіх. Прыміце Божае благаславленне. Пан з вами. І з Духом Твоим. Похилите головы на благословление. Бог нескончен, не без конца добрый, праз утілаўленне свайго Сына рассеяў цемру гэтага свету, а праз яго нараджэнне напоўніць святлом гэты найсвяцейшы дзень. Няхай ён адгоніць ад вас цемру грахоў і асветіць вашыя сэрцы святлом сваёй ласкі. Бог, які паслаў анёла, каб абвесціць пастушкам добрую навіну аб нараджэнні Збаўцы, няхай напоўніць вашыя сэрцы сваёю радасцю і учыніць вас вестунамі свайго Евангелля. Бог, які праз сваё ўцелаўленне паяднаў зямное з нябесным
Niechaj napełnić was darem swojego supokoju i dobrej woli i da uczyć was do supolności świętych u niebie. Благословение всемогутного Бога, Отца и Сына и Духа Святого, niechaj syjdzie na was i zastanieться na zawsiody. Idźcie w supokoi Chrysta. Святый Архангеле Михале, Бережи нас у змаганні, будь нам оборони, супроть спокусов і пасток злого духа, покорно просим, нехай його знищить пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, які нас благодушною спасися. Аминь. Najświętейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, беззаганное сердце Марии, будь нашим порятунком, Святый Архангеле Михале. молися за нас. Тут под нашей елочкой я зауважил некий мешок. Это не Дед Мороз пришел, а дитятка Иисус, и всех деток маленьких запрошаю після святой імши, как подошли до елочки, напевно, в этом мешку нечто солодкое тримаетесь. Тому після імши святой вельми сердечно всіх деток запрошаю.